У трэцюю нядзелю Вялікага посту ва ўсіх касцёлах Беларусі з нагоды 8-га нацыянальнага дня Карытас будзе прачытаны ліст канферэнцыі каталіцкіх біскупаў Беларусі. А сёння нашым госцем з'яўляецца ксёндз-дырэктар Карытасу Беларусі, ксёндз Віктор Гайдукевіч. Ксёндз Віктор, калі ласка, некалькі слоў пра сябе для нашых інтэрнэт-гледачоў. Вітаю вас. Я называюся ксёндз Віктор Гайдукевіч, мне 32 гады. Святарскія пасведчанні атрымаў з рук ксёндза біскупа Александра Кашкевіча ў 2006 годзе. Я належу да супольнасці салезіянаў ксёндза Боска і працую пробашчам у парафіі Раўбічы. І ўжо амаль, скажем, 1,5 года, як узначальваю Карытас у Беларусі. Што гэта за арганізацыя Карытас? З лацінскай мовы Карытас тлумачыцца як міласэрнасць, любоў. Да каго яна скіравана? Менавіта арганізацыя Карытас – это дабрачынная арганізацыя. Менавіта, як ўжо сказана, у самой назве Карытас – это міласэрная любоў, якую мы нясём іншым людзям, асабліва патрабуючым, асабліва тым астаўленым людзям грамадствам. І менавіта мы нясём міласэрнасць, дабрыню для кожнага, хто знайшоўся ў цяжкай жыццёвай сітуацыі. Ксёндз Віктор, а як, на вашу думку, разумеюць гэтую міласэрнасць беларусы? Па-першае, я бы адказаў на гэта пытанне наступным чынам. Скажем, в нашым грамадстве вельмі шмат людзей веруючых, скажу так, веруючых, і яны усведамляюць сабе гэту вялікую міласэрную любоў, якую адарыў іх пан Бог. І па розных праектах, па, скажем, прызывах таксама з нашай стараны да ўсіх вернікаў дапамагчы іншым людзям, мы бачым, што сапраўды яны зразумелі, што гэта значыць атрымаць эту міласэрнасць ад Бога і несці яе іншым людзям. Поэтому можна на 100% сказаць, што нашае грамадства сапраўды міласэрнае грамадства і дапамагае кожнаму чалавеку. Калі мы гаварым аб нашым грамадстве, аб нашым чалавеку, ксёндз Віктор гаворыць, што ён міласэрны, а як выглядае Карытас у Беларусі? Гэта структура, як яна выглядзе, так для простага чалавека, каб мець такую празрыстасць гэтага ўсяго. Это значыць, структура Карытас приближена да структуры каталіцкага касцёла на Беларусі. Гэта значыць, што у кожнай дыяцэзе ёсць, скажем, рэгіянальнае прадстаўніцтва, так называемыя дыяцэзіяльныя Карытасы, і ёсць галоўнае прадстаўніцтва, это нацыянальны Карытас, які галоўнай мэтай якога гэта, скажем, кантакты з-за мяжой з рознымі іншымі арганізацыямі навогул ці ў нашай краіне, ці за мяжой. І таксама ёсць яшчэ парафіяльныя Карытасы, якія таксама належаць да структуры Карытасу Беларусі. Поэтому можна сказаць, 3 такія ступені: парафіяльныя Карытасы, дыяцэзіяльныя Карытасы і нацыянальны Карытас, які яднае і каардынуе працу ўсіх Карытасаў у Беларусі. Парафія можа ўлучыцца ў працу Карытас? Кожная парафія, і мы заўсёды кожны год прызываем усіх пробашчаў, каб не баяліся далучыцца да гэтай акцыі арганізацыі парафіяльных Карытасаў, бо менавіта там можам канкрэтна зрэалізаваць менавіта гэту міласэрную любоў да патрабуючых. Здае ў нас гэта экзамен парафіяльны Карытас, гэта папулярна, у нас пробашч хоча, каб у парафіі быў такая структура, арганізацыя, маленькі такі Карытас? Я б адказаў на гэта пытанне наступным чынам, што ад дыяцэзы да дыяцэзы гэта па-рознаму. У гродзенскай дыяцэзі это як лепей сарганізавана, ёсць шмат парафіяльных Карытасаў, але іншыя дыяцэзы паціхоньку падцягваюцца. Таксама ёсць вельмі шмат новых святароў, маладых святароў, якія, скажем, хацелі бы дапамагаць і хочуць, таксама выказваюць сваё жаданне, каб у іх у парафіі таксама быў парафіяльны Карытас. Бо гэта не толькі, скажем, такі зашчыт, але гэта адказнасць працаваць, мець там прадстаўніцтва і заўсёды быць у кантакце з намі. Ксёндз Віктор, на маю думку, нацыянальны Карытас гэта штосьці вялікае. Ці многа людзей працуе ксёндза Віктора у Карытас? Нацыянальны Карытас, так, назва сама вельмі такая гучная, нацыянальны Карытас, але у нацыянальным Карытасе працуе 5 чалавек. І менавіта, як бачым, мы каардынуем працу, мы не працуем непасрэдна, так як гэта робяць дыяцэзіяльныя Карытасы, з людзьмі, і мы стараемся каардынаваць, стараемся для ўсіх супрацоўнікаў дыяцэзіяльных Карытасаў арганізоўваць усялякія канферэнцыі, сустрэчы, таксама семінары на павышэнне кваліфікацыі. У гэтым заключаецца наша праца.
Ksiądz Wiktor, калі мы ўжо распачалі гаварыць о каардынацыі, о працы Карытас, а якія праекты будуць рэалізованы ў гэтым годзе і ўвогуле якімі праектамі займаецца Карытас? Як мы ведаем, 2011 год – это год 25-годдзя з дня трагедыі ў Чарнобылі, поэтому мы, як дабрачынная арганізацыя, не можам памінуць этой даты. І ў 2011 годзе ўсе праекты будуць накіраваны менавіта на гэту трагедыю, накіраваны на аказанне дапамогі людзям, якія пацярпелі якусь шкоду звязаную з гэтай трагедыяй. І поэтому ва ўсіх дыяцэзіяльных карытасах, дзе праводзіцца вельмі шмат розных праектаў, але галоўныя праекты альбо на першым месцы праекты будуць зрэалізаваныя, якія накіраваны менавіта на дапамогу людзям, пацярпеўшым ад чарнобыльскай, скажем, трагедыі. Напрыклад, у гродзенскай дыяцэзіі вельмі добра зарганізаваны адпачынак для дзяцей з Гомеля. Напрыклад, калі мы возьмем Віцебск, то там таксама ёсць дапамога дзецям-інвалідам, якія таксама пацярпелі ад гэтай трагедыі. У Мінску ёсць такі рэхабілітацыйны цэнтр маці і дзіцяці. Там можна таксама атрымаць дапамогу. Поэтому, як я ўжо сказаў, у 2011 годзе ўсе праекты ў першую чаргу будуць накіраваны на тое, каб дапамагчы людзям, якія пацярпелі ад чарнобыльскай трагедыі. І такім чынам мы таксама арганізавалі і наш плакат, і гэта наша мотто на 2011 год. І нават калі я не памыляюся, біскупы нашы ліст прысвяцілі Чарнобылю, гэтай трагедыі і працы Карытас для гэтых людзей. Так, у трэцюю нядзелю Вялікага посту, звычайна мы святкуем дзень Карытаса, і таксама біскупы Беларусі, канферэнцыя каталіцкіх біскупаў накіравала таксама ліст, і менавіта там звярнула ўвагу на гэту падзею, на гэту дату 25 год з дня чарнобыльскай трагедыі. Ksiądz Wiktor, może trochę wyjdziemy poza granicy naszej Białorusi i takie nasuwaється pytanie, czy nasz białoruski Caritas współpracuje z analogicznymi zamierzchnymi organizacjami? Так, наша арганізацыя, она не стаіць сама для сябе. Мы таксама ўваходзім у склад гэтай святовай арганізацыі Карытас. Ёсць Карытас Інтэрнацыяналіс, яна прысутнічае ва ўсім свеце. Ёсць Карытас Еўропы, да якой мы таксама належым. І ёсць Карытасы паасобных краін, Карытас Польшчы, Карытас Літвы, Карытас Беларусі. Поэтому, конечно, мы толькі, скажем, альбо не то, што выключна, але ў большай частцы працуем, напрыклад, з нашымі таксама іншымі Карытас Польшы, Карытас Германіі, Карытас Аўстрыі. Мы вельмі цесна супрацоўнічаем з німі ў рэалізацыі розных праектаў. Ну, у свеце столькі розных бясчасцяў, катастроф, напрыклад, нядаўняя катастрофа ў Японіі. Хочацца ведаць, у беларускі Карытас у стане адказаць дапамогу людзям па-за мяжой Беларусі. Значыць, мы стараемся заўсёды, наколькі это магчыма, дапамагаць таксама і за мяжой, не толькі у духоўным плане, бо мы таксама выказваем сваю салідарнасць у духоўным плане, молімся таксама за ахвяр землятрусу ў Японіі. Але таксама ёсць ужо афіцыяльны камунікат канферэнцыі каталіцкіх біскупаў, і таксама арганізацыя Карытас далучаецца да гэтага, і у трэцюю нядзелю Вялікага посту, у дзень Карытас, калі ахвяраванні будуць збірацца на Карытас, частка будзе скіравана таксама на патрэбы, скажем, людзей там у Японіі. Ksiądz Wiktor, можна злажыць ахвяраванне для Карытас, якое пазней прызначыць у Японію, а якім яшчэ чынам можна далучыцца да працы простаму чалавеку Карытас? Я думаю, што кожны вернік, як я ўжо сказаў, можа дапамагаць солідарызавацца з намі ў малітве. Это, па-першае, вельмі важна ў нашай працы, бо мы не забываемся, што мы рэлігійная арганізацыя, дабрачынная. Таксама можна далучыцца да нашай працы, будучы валанцёрам. Гэта значыць чалавек, які непасрэдна дапамагае там, дзе ён жыве, там, дзе ён знаходзіцца, дапамагае ці ў парафіі, ці ў дыяцэзіяльным Карытасе, і не атрымоўвае за гэта грошы. У гэтым заключаецца інстытут валантарыяту, што я, працуючы, маючы сям'ю, яшчэ знаходжу час для таго, каб харытатыўна, дабрачынна працаваць для дабра іншага чалавека. І можна таксама спрабаваць атрымаць таксама месца працы ў Карытаса. Гэта таксама мы заўсёды шукаем новых супрацоўнікаў, заўсёды шукаем спецыялістаў, каб як мага лепей палепшыць эфектыўнасць нашай працы. Гэта таксама вельмі важна.
І, напэўна, таксама кожны, хто хоча прыняць удзел у дзейнасці Карітас, можа, як вы таксама сказалі, можа дапамагчы праз тое, што служыць ахвяраванне і будзе ведаць, на які цэль, да якога праекту былі выкарыстаны ягоныя сродкі. Вельмі часта сустракаю людзей, якія пытаюць, як можна атрымаць дапамогу Карітас. Можа, трохі такіх арганізацыйных адказаў, хто ўвогуле можа прыйсці, звярнуцца да вас, каб атрымаць дапамогу. І ksiądz Wiktor ўжо працуе некалькі гадоў, хто найболей прыходзіць, якая катэгорыя людзей, з якімі праблемамі? Гэта вельмі добрае пытанне, дзякую вам за гэта пытанне, бо менавіта яго задаюць шматлікія вернікі. Як я ўжо сказаў, наша арганізацыя таксама прывязана да тэрытарыяльнага прынцыпу. Што гэта значыць? Гэта значыць, што кожны чалавек дзесьці жыве, і там ёсць, напрыклад, парафія, там ёсць, скажем, прадстаўніцтва можа Карітас, і звярнуцца ў Карітас можа любы чалавек, які знайшоўся ў цяжкай жыццёвай сітуацыі. І пагэтаму добра, калі ў гэтай парафіі ёсць прадстаўніцтва Карітас, там яму могуць адразу аказаць дапамогу. А калі няма, то кожны пробашч, я магу з упэўненасцю сказаць, у кожнай парафіі ведае ці нумар тэлефону, ці можа падпавядаць, скажем, адрес, дзе можа чалавек звярнуцца ў якую, альбо нават непасрэдна праз пробашча можа скіраваць у дыяцэзіяльны Карітас, у эту цэнтральную, скажем, цэнтральнае прадстаўніцтва Карітас, канкрэтна, што неабходна для чалавеку і даведацца, як мы можам дапамагчы яму. Сёння цяжка ўявіць у нашыя часы касцёл без Карітас, Карітас у нашай дзяржаве. Хочацца заахвоціць людзей у нас у Беларусі, каб асабліва ў гэты вялікі пост, як найболей з іх давала такую міласэрную любоў для таго, хто у патрэбе, для таго, хто перажывае няшчасце. А сённяшнім госцем быў у нас ksiądz Wiktor Гайдукевіч, дырэктар нацыянальнага Карітасу. ksiądz Wiktor, вялікі дзякуй за гэтую міласэрную, цёплую размову. А я хачу нагадаць для нашых інтэрнэт-карыстальнікаў нашага каталіцкага парталу, каб і далей нас наведвалі. Усяго добрага, з Богам, каб вялікі пост гэты быў часам міласэрнасці для кожнага з нас.